Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вамі Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Рыхтуецца навагодні зварот. Доўгачаканы. Дорогие соотечественники, я принял решение. У Акадэміі навук прыдумалі нейрасетку, якая адказвае без цэнзуры. Лукашенко раз'юшыцца. Ці легітымна Лукашенко прэзідэнт? Я не упэўнены ў гэтым. Патлумачым, як карыстацца беларускім штучным інтэлектам. Інжынерны цуд. Нарэшце вынайшлі разумнае кола. Дзе ў Мінску паўстане маўзалей Лукашэнкі. Проработана площадка, мы уже на этой территории наводим порядок. Медыцына 21 стагоддзя. Тавар Дуремара актуальны, але дэфіцытны. А таксама распавядзем, як уцячы ад рэальнасці ў футурыстычны свет. Была IT-краіна, цяпер Беларусь. AI-краіна. Штучны інтэлект дайшоў і да Лукашэнкі. Мы сегодня замахнулись не просто на цифровизацию, на искусственный интеллект. Лукашенко так замахнуўся, што дасягненні замежных нейронных сетак выдаў за свае асабістыя. Я на французском, немецком, испанском шпарю так, что ты открой интернет, посмотри. В парламенте выступаю на всех языках. І мы паглядзелі. Выявілася, што за 30 гадоў кіравання Лукашенко прамовіў толькі 2 фразы, якія камусьці захацелася перакласці на розныя мовы. Ну зачем есть мясо с картошкой? Pourquoi manger de la viande avec des pommes de terre? Aber warum isst du Fleisch mit Kartoffeln? А я сейчас вам покажу, откуда... І другая слынная фраза. А я зараз вам покажу, звідки на Білорусь готувалася атака. Нейрасеткі ўжо размаўляюць замест Лукашэнкі, а можа і іншыя маглі прабіць замест яго і лепш за яго. Дорогие соотечественники, сегодня я в последний раз обращаюсь к вам как президент Беларуси. Я принял решение. Я ухожу в отставку. Уласна гэтага ён і баіцца. А не получится так, что мы не нужны будем. На гэта дыктатар прыдумаў спосаб адключыць інтэрнэт. Отключим вообще. А тым часам, пакуль інтэрнэт не адключылі, навукоўцы з Акадэміі навук стварылі беларускамоўнага галасавога памочніка. Яму можна задаць любое пытанне, у тым ліку і пра Лукашэнку. Што праўда, адказы, калі б ён зайшоў на гэты сайт, яму б вельмі не спадабаліся. Ці легітымна Лукашенко прэзідэнт? На што ён хварэе? Гэтыя шматлікія іншыя пытанні мы задалі беларускаму штучнаму інтэлекту. Адказ можа даць любы абраны вамі вэб-асістэнт, напрыклад, настаўнік, архітэктар, бізнес-аналітык або нават канкрэтная асоба, Францыск Скарына. Яго мы і абралі. Каб праверыць, ці праўду ён кажа, мы спачатку запыталі тое, што самі бачылі і ведаем. Як беларусы ўспрынялі вынікі прэзідэнцкіх выбараў 2020 года? Многія беларусы выйшлі на вуліцы ў знак пратэсту, патрабуючы свабодных і справядлівых выбараў і заклікаючы Лукашэнку сысці ў адстаўку. Вядома, запыталі мы і пра будучыню. Што зрабіць, каб Лукашенко сышоў? Міжнародны ціск, санкцыі і іншыя формы дыпламатычнага ціску, падтрымка апазіцыі. Хочаце даведацца больш? Заходзьце на сайт assistent.by. Не толькі Акадэмія навук, але і беларускія прадпрыемствы карыстаюцца штучным інтэлектам. Паглядзіце, які дызайн пральных машынаў нафантазіявалі на Атланце разам з AI. Вытворцы бытавой тэхнікі просяць беларусаў абраць мадэль, якая ім больш падабаецца. А калі вам падабаецца наша праграма і вы глядзіце яе на YouTube-канале Белсат Лайф, абавязкова пастаўце лайк. Тыя, хто глядзяць наперад у будучыню, прагназуюць, што новыя пакаленні будуць успрымаць традыцыйнае мастацтва інакш. Бо чым можна захапіць і ўразіць людзей, якія, дзякуючы інтэрнэту, маюць забагата ўражанняў. Тут дае рады віртуальная рэальнасць.
У Дубаі бадай самым папулярным месцам стаў парк Ая Юніверс, які прапановвае наведнікам падарожжа па фантастычных прасторах, ствараючы ўражанне перабывання ў паралельным сусвеце. Перанесціся ў футурыстычны свет можна дзякуючы 12 імерсіўным зонам, напоўненым яркімі светлавымі інсталяцыямі і тэхналагічным мастацтвам. Мы ствараем свет, каб прэзентаваць спажыўцу новы тып уражанняў. З'явілася новая катэгорыя ў свеце забаваў. Кожная зона – твор мастацтва, які спалучае візуальныя, гукавыя і тактыльныя элементы для стварэння унікальнага досведу. Напрыклад, флора запрашае прайсціся па містычных садах, а тайс дае магчымасць даць нырца ў светлавыя хвалі. Наведнікі кажуць, што на выставе можна забыцца пра ўсё, што турбавала іх у рэальным свеце. А што можа ўразіць беларусаў? Дрымланд? Не, вырашылі ўлады і пачалі зносіць будынак. Замест аквапарку на радасць беларусам створаць парк народнага адзінства і пабудуюць яшчэ адзін нацыянальны гістарычны музей, ухвалены Лукашенком. Это должно быть отражением той политики, которую мы проводим сегодня в Беларуси. У народзе яго ўжо назвалі велізарным помнікам Лукашенку, які дыктатар узводзіць у гонар сябе самога. Кошт гэтага маўзалею не паведамляюць. Але гэта ў будучыні. Цяпер жа для ўражанняў можна наведаць выставу «Техна-ёлка». Яна праходзіць у розных гарадах Беларусі. Каб заняць беларусаў, наверсе прыдумалі пераднавагоднюю забаўку – ствараць елкі з палак і іншых матэрыялаў. Крэатыўныя ялінкі рабіла ўся краіна, ад малога да вялікага. Нават цэлыя буйныя заводы ўсе сілы скіравалі на стварэнне навагодняга дрэва. Адмыслоўцы прыдумлялі праект, майстры выраблялі, нехта записывал ролики и рыхтовал справоздачи. Еще один технопрорыв – это ретро-елка, изготовленная из отходов листового металла. Звезда может вращаться, дополняя планетарный механизм. Найлепшие высокотехналагичные шэдэўры выставили у цэнтры столицы. Вынаходніцтва кола – гэта была не проста падзея, а рухавік прагрэсу, без якога не існавала б нашай цывілізацыі ў цяперашнім выглядзе. І вось цяпер, праз 5000 годдзяў, вынайшлі разумнае кола. Паўднёва-карэйскія інжынеры прэзентавалі морфенае кола, якое можа змяняць сваю жорсткасць у залежнасці ад сітуацыі. Гэтая тэхналогія адкрывае новыя магчымасці, бо дазваляе лёгка пераадольваць лесвіцы і няроўныя паверхні. А значыць, можа знікнуць неабходнасць перабудоўваць асяроддзе. Традыцыйныя колы зробленыя так, каб захоўваць жорсткую круглую форму для стабільнасці на роўных паверхнях, што абмяжоўвае іх здольнасць пераадольваць перашкоды. А нашае кола захоўвае круглую форму на роўнай паверхні і змякчаецца пры пераадоленні перашкодаў. Канструкцыя простая ва ўсталяванні. Новае кола можна інтэграваць у любую мабільную платформу, замяніўшы звычайнае кола. Навукоўцы перакананы, што вынаходка знойдзе прымяненне не толькі ў інвалідных вазках, але і ў прамысловай робататэхніцы. У нашай краіне кола таксама праславілася, але не само па сабе, а дзякуючы краш-тэсту слыннай сякеры. Цяпер цэлы буйны завод мусіць займацца рэкламай сякеры, каб у беларусаў з'явілася неадольнае жаданне набыць гэтую прыладу за 166 рублёў 78 копеек. Набывайце, хто можа, а то ўсіх могуць забавязаць. Маўляў, не маеш сякеры, не патрыёт. Пользуйте, не благодарите. Тап-тап! І да падзей у медыцыне. Некалі імі лячылі, пасля з гэтага методу смяяліся. А цяпер іх ізноў хваляць і ўжываюць. Толькі цяпер п'яўкі становяцца дэфіцытным сродкам і шмат дзе на мяжы поўнага знікнення. Упершыню ў лонданскім зоапарку, інакш кажучы, у няволі удалося развесці невялікую папуляцыю медычных п'явак. А гэта значыць, з'явіўся шанец забяспечыць будучыню к гэтаму віду, гэтак і медычнай карысці, якую ён дае. Калі б некалькі гадоў таму нехта сказаў, што я буду даглядаць за п'яўкамі, я сказаў бы, што гэта вар'яцтва, але ў выніку я закахаўся ў іх такіх, якімі яны ёсць. П'яўкі здольны лячыць судзінавыя хваробы, змяншаць ацёкі і запаленне, ды нават крыху абязбольваць. Гэта акурат тое, што дапамагло б Лукашэнку і ягоным чыноўнікам. Толькі ці захоча крывасмок прысасацца да гэтых крывасмокаў. Принимаются заявки на лечебные п'явки. Чалавечая дзейнасць, асушэнне балотаў, забруджванне вады пестыцыдамі, а таксама пацяпленне клімату прывяла да таго, што папуляцыя п'явак знікае. У тым ліку і ў Беларусі, дзе медычная п'яўка занесеная ў чырвоны
ілюстрованую кнігу. Для гірудатэрапіі, якая праводзіцца ў шматлікіх медустановах нашай краіны, выкарыстоўваюць не адлоўленых у прыродзе, а адмыслова вырашчаных п'явак. Што ёсць галоўным рухавіком прагрэсу? Што нас штурхае наперад? Запал і ініцыятыва часам усяго толькі аднаго чалавека. Дызайнер оптыкі Мухтар Мегемед Абдель-Фатах на ўласнай фабрыцы выпускае тэлескопы з пазнакай «Зроблена ў Егіпце». Ягоны шлях пачаўся з мары і неадольнага жадання ствараць тое, чаго не было на радзіме. У 80-е гады ён адправіўся вучыцца ў Еўропу, дзе асвоіў прынцыпы аптычных тэхналогіяў і распрацоўвання астранамічных прыбораў. Вярнуўшыся ў Егіпет, дзе нічога такога не выраблялася, ён пастанавіў узяць ініцыятыву ў свае рукі. Я пачаў ствараць фабрыку для вырабу карпусоў тэлескопаў. З цягам часу мы развіваліся і пачалі выпускаць поўныя тэлескопы ад А да Я. Прадпрымальнік адзначае, што адмова ад імпарту дарагіх лінзаў істотна скараціла дзяржаўныя выдаткі. На фабрыцы працуюць навучальныя цэнтры для моладзі, ды дзее музей оптыкі, дзе можна пабачыць, як развіваліся тэхналогіі. Беларусь яшчэ ў СССР лідаравала па аптычных тэхналогіях. Пазней у нас на высокім узроўні вывучалі лазеры. І цяпер беларускаму вытворцу ёсць што пакласці ў музей оптыкі. Што праўда, гэта не нейкі інавацыйны выраб, а слова з 4 літар. Конечно, надо! Спадарства, гэта проста шок. Малым чароўным істотам, мумітролям споўнілася 80 гадоў. У Хельсінкі адзначылі 80-ю гадавіну выхаду першай кнігі Тувы Янсен «Маленькія тролі і вялікая паводка». З нагоды юбілею упершыню апублікавалі рукапісныя нататкі аўтаркі, дзе яна падрабязна апісвае жыхароў Мумі-даліны. Тува была надзвычай пладавітай, таму калі яна не пісала кніг ці не малявала карцінаў, яна пісала лісты, дзённікі ці такія апісанні сваіх любімых персанажаў. Тува Янсен стварыла сваю першую гісторыю пра мумітроляў падчас Другой сусветнай вайны, каб знайсці суцяшэнне ў цяжкія часы. Гэтыя кнігі шмат у якіх адносінах па-за часам, бо яны засяроджваюцца на каштоўнасцях, якія вельмі важныя для кожнага: сяброўства, вернасць і пачуццё прыналежнасці, што ўласна і ёсць дэвізам гэтага юбілею. Мумітролі нагадваюць нам, што ў глыбіні душы ўсе мы трошкі дзеці, якія бесперапынна шукаюць сяброўства, цяпла і чараўніцтва. Людзі, як раней шукалі сяброўства, цяпла і чараўніцтва, гэтак і ў будучыні будуць гэтага хацець. Дарэчы, 4 снежня будзем адзначаць цікавае свята – дзень замоваў падарункаў і напісання лістоў да Санта-Клауса, святога Мікалая або каляднага дзеда, хто ў што верыць. А я з зычэннямі, каб усе вашыя мары і задумы спаўняліся, развітваюся з гаспадарствам. З вамі была Вольга Старасціна і навіны з будучыні.